Ці сапраўды Дуда выпадкова стаў прэзідэнтам у 15 годзе? Сікорскі можа пайсці ў прэзідэнты замест Часкоўскага. Піс хацеў браць кандыдата ў прэзідэнты на праймерыс. Чаму ідэя правалілася? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Прэзідэнцкія выбары 15 года. Распавядзі, што там адбывалася. Прэзідэнтам на той момант быў Камароўскі, Анджэй Дуда яшчэ не быў прэзідэнтам, але быў ужо кандыдатам, так? Так, выборы 15 года адметныя перадусім тым, што здарыўся гістарычны факап прэзідэнта Камароўскага, які на той момант быў дзейным прэзідэнтам. І яны дакладна ўвойдуць у гісторыю і ў падручнікі па паліталогіі, таму што з'яўляюцца яскравым прыкладам, як можна панесці срамотную паразу, маючы ў сваіх руках усе козыры насамрэч. Окей, ну а якая была сітуацыя? Ты кажаш пра факап? Што Камароўскі збіраўся выйграць, ці што? Так, на стыку гадоў 14 і 15 гадоў сітуацыя выглядала наступным чынам. Быў дзейны прэзідэнт Камароўскі, які быў прэзідэнтам ужо адну кадэнцыю, і ягоныя рэйтынгі даходзілі нават да 60%. Ну і Камароўскі гэта кандыдат ад платформы. І, канешне, ён быў натуральным кандыдатам ад платформы, ад грамадзянскай платформы, які ж ішоў на другі тэрмін. У сваю чаргу «Права і справядлівасць» выставіла кандыдатуру Анджэя Дуды. Ось, і ягоныя рэйтынгі былі на ўзроўні там, ад 10 до 20%. Ось, прыкладна вось так. Але скончылася ўсё перамогай Анджэя Дуды. Ну, а ці правильна я разумею, што Дуда быў нікаму невядомым кандыдатам? Вось тым самым міфічным маладым высокім Прыгожым, але нікому невядомым. Дакладна, вось у кантэксце надыходзячых выбараў каментатары часта кажуць пра так званы проект Дуда 2.0, так, то бок, што Качынскі хацеў бы паўтарыць менавіта той свой крок, які ён здзейсніў у 2014 годзе, вылучаючы Дуду на пасаду прэзідэнта. На той момант Анджэй Дуда быў вельмі маладым палітыкам, і ён быў, канешне, вядомы даволі вялікай колькасці людзей, перадусім тых людзей, якія штодзённа цікавяцца палітыкай. Але вось такой шырокай масе людзей ён быў амаль што невядомы. Ён быў нейкі час яшчэ падчас першага ўраду права і справядлівасці віцэ-міністрам юстыцыі, справядлівасці менавіта, так. Пасля чаго быў дэпутатам польскага сейму, працаваў у канцылярыі прэзідэнта Леха Качынскага і быў падсакратарам стану. То бок гэта такі віцэ-міністр, можна сказаць, у канцылярыі. І ўжо перад самімі выбарамі ён быў дэпутатам еўрапейскага парламенту. Ну, а навошта выбралі менавіта яго? Ну, тыпу, нікаму невядомы палітык, 10% рэйтынгу. Як яны збіраліся перамагаць? Насамрэч, увогуле, у польскім палітычным дыскурсе існуе такое меркаванне, што вось Дуда гэта выпадковы прэзідэнт, так, то бок, што ён выпадкова стаўся прэзідэнтам. І я не зусім з гэтым згодны, але ў гэтым ёсць крыху праўды. Калі выстаўлялі Дуду, то выстаўлялі палітыка з трэцяга шэрагу, можна так сказаць. І нават у самай партыі «Права і справядлівасць» мала хто верыў, што ён здольны перамагчы дзейнага прэзідэнта. Ну, гэта насамрэч даволі цяжка. Ось. Але тое, што сталася потым, гэта тое, пра што будуць, напэўна, пісаць у падручніках. Кандыдатамі былі Камароўскі, Дуда, а хто яшчэ? Агулам было 11 кандыдатаў. Прыкладна столькі заўсёды ёсць кандыдатаў у першым туры выбараў. Але акрамя Дуды і Камароўскага варта, канешне, ўзгадаць пра трэцяга кандыдата. Гэта быў Павел Кукіс, пра якога мы ўжо размаўлялі. Гэта вось такі антысістэмны кандыдат, саліст гурта «Перші». Такі даволі знаны музыка ў Польшчы. Ці правильна я разумею, што гэта такая вось пазіцыя Славаміра Мэнцэна, можна сказаць, тое, на чым ён выязджае зараз? У нейкім сэнсе так. Хаця ідэі былі крыху ўсё ж такі іншыя. Амаль што падчас кожных выбараў у Польшчы ёсць запатрабаванне на нейкую новую сілу, якая б была вось па-за гэтым падзелам попіс, які існуе ўжо 20 гадоў і які ўсіх адкрыта задзяўбаў, так. Вось. І Павел Кукіс вось быў менавіта такой фігурай, якая уасабляла сабой вось погляды гэтых людзей. Перадусім на той момант гэта былі маладыя людзі. Ёсць
ёсць прэзідэнт, у якога вялікі рэйтынг, ёсць Дуда, нікому невядомы. Што адбывалася, як праходзіла кампанія? Тыпу Камароўскі быў такі на чыле, таму і прайграў, ці што там было? Добра мысліш у гэтым накірунку. Так, ўсё выглядала так, вось на пачатку 2015 года, што Браніслаў Камароўскі станецца прэзідэнтам другі раз. Так, што ён пераможа і што пераможа нават у першым туры. Было шмат апытанняў, якія давалі яму больш за 50% галасоў. І гэта у вялікай ступені успіла самого Браніслава Камароўскага, ягоны штаб, увогуле палітыкаў вось менавіта гэтай часткі палітычнай сцэны. У той жа момант Права і справядлівасць на чале з кандыдатам Анджэем Дудай, яны проста неверагодна удала скарысталіся з гэтай магчымасцю. І вынік быў такі, як быў. Так. Ну, а вось што яны рабілі? Скарысталіся магчымасцю, гэта як? Варта параўнаць вось дзеянні, напрыклад, Браніслава Камароўскага з Анджэем Дудай. Так? Па-першае, Анджэй Дуда распачаў сваю кампанію амаль што у тым моманце, калі яго абвесцілі кандыдатам. А абвесцілі яго кандыдатам 11 лістапада 2014 года. І ўжо ў той момант ён пачаў працаваць на сваю перамогу і ўвесь час гэта рабіў. У той жа момант Браніслаў Камароўскі, ціха спаў, скажем так. Вось сур'ёзна, не было амаль што нічога. Вось нейкіх дзеянняў, якія б нагадвалі, што гэты чалавек хоча змагацца за фотэль прэзідэнта. Ну і людзі гэта заўважылі, але, як я бачу, не заўважыў штаб Камароўскага, ці што? Штаб Камароўскага ўвогуле не хацеў гэтага заўважаць. Вось у той момант ужо былі меркаванні з боку розных каментатараў палітычных, так, якія казалі, што так проста не робіцца кампанія прэзідэнцкая. Але яны не рабілі нічога. Адзінае, што можна было пабачыць нават нейкія іміджавыя, скажем так, впадкі, факапы, так, ось, з боку штаба Камароўскага. Ось, акрамя гэта практычна больш нічога. Ужо інтэнсіўную сапраўдную кампанію Браніслаў Камароўскі распачаў прыкладна за месяц да галасавання ў выбарах. Першы тур адбыўся 10 траўня. Так. Вось ён прыйшоў на вядомае ў той момант і дагэтуль, што таксама YouTube-шоу 20 метров квадратовых у каша, гэта называецца. Вось ён там прыйшоў, і гэта быў такі пачатак, пераломны момант ягонай кампаніі, калі пачало нешта рабіцца. Слухай, ты казаў, што у Камароўскага яшчэ былі нейкія праблемы з іміджам. Тыпу, вельмі арыстакратычны. Распавядзі пра гэта. Так, увогуле варта памятаць, што Браніслаў Камароўскі гэта Броніслав Марія Камароўскі, храбе, то бок граф. Вось, гэта прадстаўнік старой польскай... Сапраўдны. Так, сапраўдны граф, і гэта прадстаўнік старой польскай арыстакратыі. Вось, і, насамрэч, нічога дрэннага ў гэтым няма. Вось, але падчас кампаніі усімі ягонымі паводзінамі было бачна, што ён вось такі чалавек, які не прадстаўнік народу, вось звыклых людзей. Так? Па ягоных паводзінах, па ягонаму вайбу, як цяпер кажуць, так? Ён вельмі дрэнна сабе даваў рады з сустрэчамі, напрыклад, ужывую са сваімі патэнцыйнымі выбаршчыкамі. У той жа час, калі Анджэй Дуда, ён выходзіў перад выбаршчыкамі, браў мікрафон і вось мог проста размаўляць. Так? Дарэчы, так, Анджэй Дуда, ён вельмі добры аратар. У яго сапраўды ёсць гэты дар, і гэта з ім здалося дагэтуль. Ну і з Камароўскім же здаралася знакамітая сітуацыя, калі ён парэкамендаваў узяць крэдыт. Калі ўсё дайшло да першага тура выбараў, то Камароўскі прайграў першы тур, перамог Дуда. Так, і Дуда меў на 1% прыкладна больш па выніках, чым Камароўскі. Дарэчы, Павел Кукіс меў амаль што 21%. Гэта проста рэкорд. Сапраўды, гэта проста вау, супер. Так. Камароўскі, які хацеў, і ягоны штаб хацеў ацепліць імідж, так, вось, паказаць большую актыўнасць, ён пайшоў у народ. І лепш ён гэтага не рабіў. Падчас шпацыру па Варшаве, па Карковскім прадмесці, калі добра памятаю, да яго падышоў хлопчык, малады хлопец, там 16-17 гадоў. Ён дакладна быў падрыхтаваны, гэты хлопец. Гэта дакладна не было супадзення. Але так робіцца прэзідэнцкая кампанія, так робіцца палітыка ўвогуле. І гэта права апазіцыі выкарыстоўваць такія крокі. І гэты хлопец распавяваў такую гісторыю, што вось ягоная сястра зарабляе 2000 злотых на рукі, і ніякім чынам не можа сабе дазволіць набыць нейкую нерухомасць, то бок кватэру. Так? На што Камароўскі выпаліў, няхай яна зменіць працу на лепш платную,
і возьме крэдыт. У Польшчы ёсць такі выраз вуяк добра рада, то бок такі дзядзька ад добрых парадаў, так? Вось. Ну, канешне, гэта ударыла ў людзей увогуле, паказала такую адклеенасць, ось, адарванасць ад рэчаіснасці вось гэтага эстэблішменту, так? Увогуле тады разляцеўся у інтэрнэце хаштаг «Цона тут бронак». Типу, што на гэты конт скажа прэзідэнт, так? Ось, і людзі проста жартавалі, ось, там нейкія праблемы, а што на гэта парадзіць нам спадар Браніслаў, так? Увогуле было такое адчуванне, што штаб Камароўскага запамятаваў, што часы змяніліся, так? Што ёсць новае пакаленне людзей, якія актыўна карыстаюцца інтэрнэтам, і што там трэба таксама праводзіць кампанію. Дуда прысутнічаў у сеці паўсюль. Ось, ён быў паўсюль. Браніслава Камароўскага не было ўвогуле. Як дзіўна. У выніку маладыя людзі, ось, якіх увогуле адштурхнула вось гэтая адклеенасць, адарванасць ад народа прэзідэнта, плюс ягоная непрысутнасць у інтэрнэце падштурхнула да таго, каб прагаласаваць перадусім за Павла Кукіза. Ось, і Павел Кукіз, ён сабраў увогуле абсолютна большасць галасоў маладых людзей. Пасля першага тура Камароўскі зрабіў крокі, каб вось гэтых людзей прыцягнуць да сябе, але ну, яго нічога не атрымалася. Перадусім, тут варта памятаць пра тое, як ён выскачыў з капелюша з ідэяй правесці рэферэндум. Першае пытанне – это галоўны пастулат Павла Кукіза. Змяніць сістэму галасавання ў Сейм з прапорцыянальнай, вось калі мы галасуем на спісак кандыдатаў, на мажарытарную, то бок віншашчова гэта называецца. Так, то бок калі уся краіна будзе падзеленая на акругі і будуць там спаборніцтвы паміж кандыдатамі канкрэтнымі за канкрэтны мандат. Другое пытанне тычылася фінансавання палітычных партый. Бо Павел Кукіз лічыў, што добрым будзе скасаваць дзяржаўнае фінансаванне палітычных партый. Дарэчы, мы калісьці пра гэта размаўлялі і ну, сышліся на тым, што гэта сапраўды добра, што вось ёсць фінансаванне такое, якое ёсць на дадзены момант. І трэцяе пытанне тычылася падатковых спораў з дзяржавай паміж людзьмі і дзяржавай. У выніку гэты рэферэндум увайшоў у гісторыю Еўропы як адзін з рэферэндумаў з найніжэйшай яўкай у гісторыі. Увогуле там было парачка адсоткаў, некалькі адсоткаў, наколькі я добра памятаю. Вау. Окей. І ўсё ж такі базавая сітуацыя была, што Дуды менш папулярныя радыкальна. Што ён такога рабіў, каб перамагчы Камароўскага? Перадусім, гэты чалавек увесь час кантактаваў з людзьмі, са сваімі патэнцыйнымі выбаршчыкамі. Ён увесь час ездзіў па краіне. Быў так званы дудобус. Ось, такі вялікі аўтобус, абклеены тварам Анджэя Дуды, вось, на якім ён ездзіў па краіне, сустракаўся са сваімі патэнцыйнымі выбаршчыкамі. Таксама варта памятаць, напрыклад, пра такую ідэю, якая называлася «Дуда-помоц». Вось, увогуле, Анджэй Дуда, ён юрыст. Так, ён доктар юрыдычных навук, выпускнік Ягелонскага універсітэту. Вось, і была такая ідэя, што вось кандыдат Анджэй Дуда будзе дапамагаць людзям у вырашэнні нейкіх юрыдычных спраў. Юрыдычная кансультацыя. Юрыдычныя кансультацыі бясплатныя для жыхароў Польшчы. Ад Анджэя Дуды. Ад Анджэя Дуды. Так, ну, на той момант ён яшчэ не быў прэзідэнтам, быў кандыдатам. Вось, але гэта спрацавала. Вось, гэта сапраўды спрацавала і дало яму, напэўна, некалькі дадатковых працэнтаў у галасаванні. Яшчэ адну рэчу, якая не вельмі атрымалася ў штабе Браніслава Камароўскага, была так званая негатыўная кампанія. То бок гэта калі адзін штаб робіць усе магчымае, каб ачэрніць імідж дыскрэдытацыя суперніка. На жаль, у некаторых момантах гэта ўжо выглядала смешна, вось, і спрацавала насамрэч наадварот. Вось, гэта той прыклад, калі варта памятаць, што ёсць нейкая вось такая грань, скажем так, пасля якой той, што ты робіш, пачынае працаваць супраць цябе. Вось тут быў проста энцыклапедычны прыклад. Вось. Са штабу Камароўскага ў інтэрнэце, у СМІ было вельмі шмат інфармацыі, што вось Дуда такі, Дуда сякі. Так. Ну, у выніку людзі ў гэта не паверылі. Ось, і гэта адштурхнула проста людзей ад кандыдатуры Браніслава Камароўскага. То бок да віны Туска была віна Дуды, да? Так, можна сказаць. Окей. Чым скончыліся выбары у выніку? Ну, як я ўжо казаў, у першым туры перамог Анджэй Дуда, ось, што вызвала такую, скажем так, гістарычную рэакцыю штаба Камароўскага і яго сама. У другім туры, нягледзячы на ўсё, што там спрабаваў рабіць Камароўскі, Дуда перамог з вынікам
вынікам, дарэчы, даволі блізкім да вынікаў выбараў 2020 года. Анджэй Дуда атрымаў прыкладна 51,5%, а Камароўскі 48,5%, то бок розніца ў 3% прыкладна. Але, скажем так, для дзейнага прэзідэнта гэта была такая параза, сапраўды цяжкая. Якія паралелі можна правесці з выбарамі, якія адбудуцца ў 2025 годзе? Канешне, пэўныя падабенствы дакладна ёсць. Перадусім, на дадзены момант у СМІ сярод палітычных каментатараў даволі распаўсюджаная думка, што Рафал Часкоўскі, які верагодна можа быць кандыдатам ад грамадзянскай платформы, ужо з'яўляецца нейкім такім жалезабетонным фаварытам. Але гэта насамрэч не так. Гісторыя з выбарамі, якія адбыліся 9 гадоў таму, яскрава гэта паказвае. Якую перавагу ты не меў на 7-8 месяцаў перад выбарамі, можа здарыцца ўсё, што захочаш, так? Некалі я ўзгадываў, як перад выбарамі 15 года такі вядомы публіцыст, журналіст Адам Міхнік сказаў, што каб Браніслаў Камароўскі прайграў, то ён павінен пераехаць на пасах для пешаходаў цяжарную манашку. І у яго атрымалася гэта зрабіць. У гэтым выпадку, магчыма, дакладна тое ж самае. І яшчэ адна важная рэч. Гэта рэакцыя на паразу, напрыклад, з боку Камароўскага, і я б хацеў яе параўнаць з рэакцыяй Качынскага пасля апошніх выбараў. Пасля сваёй паразы ў 15 годзе Камароўскі у адным з інтэрв'ю сказаў, скажем так, паскардзіўся на народзец. Людзі не цэняць тую свабоду, якую яны атрымалі ў 89 годзе, і не прыйшлі, не прагаласавалі, а тыя, якія прыйшлі, прагаласавалі неслушна. Некалькі тыдняў таму было інтэрв'ю Яраслава Качынскага, які вырашыў парэфлексаваць на тэму таго, чаму яны прайгралі ў 23 годзе. Высветлілася, што таксама народзец, кепскі народзец, які паддаўся нейкай там прапагандзе і прыйшоў і прагаласаваў не так, як трэба. Карацей, гэта проста паказвае, што палітыкам часам варта крыху глыбей проста глядзець у корань праблемы, так, каб знайсці нейкія прычыны і проста прыйсці да нейкіх слушных высноваў. Нічога не мяняецца ў палітыцы. І добра, што ты ўзгадаў Часкоўскага, мы зараз пра яго і пагаворым. Сябры, наш падкаст існуе дзякуючы падтрымцы нашых дарагіх глядачак і гледачоў. Калі вы хочаце падтрымаць выхад чарговых серый, калі ласка, скарыстайцеся сервісам Buy Me a Coffee. Мы будзем вельмі вам удзячныя. Ты сказаў, што ўсе ўжо ставяць на перамогу Часкоўскага, але ён жа нават яшчэ не кандыдат. І наколькі я разумею апошнія навіны, можа тут нешта змяніцца. Увогуле, скажем так, палітычныя каментатары ў Польшчы падзяліліся на два лагеры. Калі гаворка менавіта пра кандыдата платформы. Ёсць Тім Часкоўскі, ёсць Тім Сікорскі. З аднаго боку, ёсць людзі, якім проста падабаюцца погляды Часкоўскага і тое, што ён робіць, а ёсць іншы погляд, які кажа, што Сікорскі гэта можа быць лепшы кандыдат на ваенныя часы. Ну і наколькі я разумею, што павысілася значна актыўнасць самого Сікорскага, які выступае, шмат дае інтэрв'ю, і быццам бы гэта ўжо такая перадвыбарчая кампанія. Сікорскі дакладна вядзе нейкую кампанію, ці гэта перадвыбарчая кампанія менавіта прэзідэнцкая, паглядзім, але ён дакладна шмат чаго робіць і шмат дзе з'яўляецца ў СМІ і дае шмат інфаповадаў, каб пра яго пісалі. Перадусім, варта ўзгадаць, напрыклад, у апошнім часам гэта ягоная паездка ў ЗША. Там нават зрабілі такое памятнае фота, якое ўвойдзе проста, на мой погляд, у гісторыю журналістыкі польскай. Апроч гэтага, ён вельмі актыўна, напрыклад, у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дзе шмат разоў выступаў з вельмі добрымі прамовамі, перадусім пад адрасам Расійскай Федэрацыі, напрыклад, так. Таксама ён актыўны, напрыклад, у адносінах з Аб'яднанымі Эміратамі, з якімі ў Польшчы на дадзены момант ёсць цікавая справа па экстрадыцыі аднаго падазраванага у даволі вядомым злачынстве. Слухай, давай паспрабуем параўнаць кандыдатаў. Якія плюсы-мінусы ў Часкоўскага, якія плюсы-мінусы ў Сікорскага. Пачынаем з Часкоўскага. Калі гаворка пра Часкоўскага, то ён малады і прагрэсіўны чалавек. Ёсць даволі вялікая частка польскага грамадства, якой хочацца, каб нарэшце адбыўся нейкі здвіг у кірунку крыху больш прагрэсіўным. Так? І менавіта Часкоўскі уасабляе сабой менавіта гэты лагер.
Апроч гэтага у Часкоўскага ёсць пэўныя плюсы ў стасунку да перагаворка пра Туска, так? Бо мы ўсе памятаем, што калі б, напрыклад, Часкоўскі перамог, то ён бы супрацоўнічаў з прэм'ерам, якім з'яўляецца Дональд Туск. А большая ўлада ў Польшчы знаходзіцца ў руках прэм'ера. Вось і менавіта для Туска Часкоўскі з'яўляецца лепшым кандыдатам. Бо, па-першае, ён больш лаяльны. Больш вось таксама прагрэсіўны, дазволіў бы Туску правесці тыя рэформы, якія ён абяцаў сваім выбаршчыкам. Так? Тут існуе пэўная небяспека для Туска, менавіта, напрыклад, што Сікорскі можа стацца такім даволі незалежным кандыдатам, незалежным прэзідэнтам, скажам так, які будзе вось гнуць сваю лінію, так, скажам так, і не будзе там глядзець на урад. А па-другое, Сікорскі, ён сапраўды вельмі добры дыпламат. Ось, а мы ўсе памятаем, што ў польскай палітычнай сістэме менавіта калі гаворка ідзе пра знешнюю палітыку, то тут ідзе пэўнае раздваенне, бо знешняй палітыкай займаюцца адначасова і ўрад, і ў пэўнай ступені прэзідэнт. Так вось, што Дуда, дарэчы, там усімі сіламі намагаецца паказаць. Ось, і тут таксама была пэўная небяспека для ўраду. Слухай, ну ты так кажаш, што быццам бы Сікорскі гэта амаль кандыдат ад пісу. Ну, тыпу, яны ж з адной партыі. Ну, як гэта можа быць, што яны там не дамовяцца пра нешта? Не, Сікорскі, ён, конечно, не кандыдат ад пісу, але калісьці ён быў у пісе. Ён быў членам партыі Правой справядлівасці. Ну, скажем так, гэта такі трансфер, вось як кажуць у футболе, так, гэта насамрэч адбываецца даволі часта ў польскай палітыцы, ну, увогуле ў кожнай палітыцы, але ў польскай насамрэч вельмі часта. Напрыклад, што можа заблакаваць Сікорскі? Не ведаю, там справу абортаў. Увогуле, скажем так, Сікорскі для платформы гэта такі чалавек крыху звонку заўсёды. Увогуле Сікорскі, ён такі вось арыстакратычны крыху, так. Ён ўсё ж такі вучыўся ў Англіі, ён шмат гадоў жыў у Англіі, ён вось паводзіць сябе так, як ангельскі джентльмен, так, вось, скажем так, там, якія былі 50 гадоў таму. Вось, ён крыху больш кансерватыўны, чым, напрыклад, Часкоўскі. Так. Хаця, напрыклад, вось справу з грамадзянскімі партнёрствамі Сікорскі там нешта некалькі месяцаў таму напісаў на сваім твітары, што ён падтрымлівае безварункова, скажам так, для яго гэта пытанне, якое павінна быць вырашана. Вось. Але ёсць яшчэ адна рэч, якая, скажам так, на маю думку, гуляе на тое, што Сікорскі не вельмі карысны як кандыдат у прэзідэнта для Туска, бо што зрабіць з пасадай міністра замежных спраў? Окей. Гэта вельмі ценны кадр для ўраду ў дадзены момант, бо ну, гэта сапраўды добры дыпламат. Ось, і я думаю, што Туск не хацеў бы страціць такого чалавека са сваёй каманды. Твая стаўка? Хто ўсё ж такі будзе кандыдатам? На мой погляд, кандыдатам ўсё ж такі будзе Рафал Часкоўскі. Ось, і шмат што на гэта ўказвае. Бо абвесціць кандыдата платформа 7 снежня на Шлёнску. Рэгіён Сілезія, так? А жонка Часкоўскага, яна паходзіць менавіта з Сілезіі. Просто гульня престолаў. Гульня престолаў, так. Так, ну, палітыкі любяць такія рэчы. Вось, там будзе вялікае шоу, і ёсць такія ўцечкі інфармацыі, што арганізацыяй гэтага шоу ўжо займаюцца людзі з асяроддзя Часкоўскага. Вось, гэта ўжо так, ну, даволі моцна ўказвае на тое, што будзе менавіта Часкоўскі. Яшчэ адзін пункт пра гэта. Ёсць меркаванне, што быццам бы вось на ваенны такі складаны час Сікорскі лепшы прэзідэнт, чым Часкоўскі. Што ты пра гэта думаеш? Ну, насамрэч, гэта даволі распаўсюджанае меркаванне. Вось. Але, ну, скажем так, варта памятаць, што Польшча гэта не прэзідэнцкая рэспубліка. Гэта парламенцкая рэспубліка. Амаль што ўся ўлада сканцэнтраваная ў руках прэм'ер-міністра і ягоных міністраў. Так? То бок прэзідэнт, насамрэч, не так шмат можа. Вось. Окей, прэзідэнт можа прадстаўляць краіну ў замежных справах, так? Ён вядзе знешнюю палітыку згодна з канстытуцыяй у паразуменні з урадам, так? Вось. Але ўсё ж такі галоўны ўрад. Таму па шчырасці, на мой погляд, Сікорскі можа нават больш зрабіць як менавіта міністр замежных спраў, чым як прэзідэнт. Окей. Апошняя па гэтай тэме у ПСЛ гэта партыя, якая ў кааліцыі з Польска 2050 і трэця дрога, калі я не заблытаўся. У іх ёсць ідэя адзінага кандыдата ад усёй кааліцыі, якая перамагла на выбарах 23-го года.
Што гэта за ідэя, ці будзе так? Некалькі дзён таму Владислав Косiniak-Камыш, то бок лідар партыі ПСЛ, польскае стронніцтва людовае, то бок адзін з кааліцыянтаў Шымана Галоўні ў вялікай кааліцыі, як гэта кажуць у Польшчы, ані з грушкі, ні з петрушкі, выскачыў з ідэяй, а давайце вось мы зробім адзінага кандыдата вось у прэзідэнты. Насамрэч ідэя не новая, і, скажам так, такія гаворкі нават недзе там заўсёды ішлі. Але Дональд Туск амаль што адразу, калі не памыляюсь, ён напісаў твіт, што вось трэба усім пайсці асобна, вось у першым туры не атакаваць адзін аднаго, вось, а ў другім туры, каб усе кандыдаты падтрымалі кандыдата кааліцыі, ну, якім будзе, верагодней за ўсё, кандыдат грамадзянскай платформы. Так, і вось што у такой еднасці наша сіла. Але ўвогуле адкуль узялася гэта ідэя? На маю думку, ідэя ў тым, што спадар Косiniak-Камыш бачыў даследаванні грамадскай думкі. Ось, і што справы Шымона Галоўні насамрэч не такія добрыя, як это падавалася яшчэ паўгады таму. Ну, мы аб гэтым вось недавно размаўлялі, так, і што ён хутчэй за ўсё будзе змагацца за 3е месца са Славамірам Мэнсонам. І ўвогуле існуе верагоднасць, што ягоны вынік будзе аднацыфровы, то бок ніжэй за 10%. Ось. І, скажем так, гэта малавата, гэта дакладна не тое, на што яны зусім нядаўна лічылі. Так. І ў сувязі з гэтым, гэта можа быць вось такая спроба выбежаць наперад, так, каб перадухіліць вось наступствы такіх вынікаў выбараў, што вось, а давайте вось мы паставім, напрыклад, на Сікорскую. Ось. У такім выніку Шыман Галоўні захавае твар, не пойдзе на выбары, ніхто не даведаецца, колькі б ён атрымаў галасоў. Так. Тут яшчэ адна цікавая рэч, тут яшчэ, скажем так, асабісты досвед Косiniaka-Камыша. Ось, бо на папярэдніх выбарах ён разлічваў, і нават я памятаю, што у некаторых апытаннях нават да двуцифровых вынікаў, то бок больш за 10% выніку ён атрымаў 2 з кавалачкам. Ось, і гэта была такая ганебная параза, якую ён вельмі цяжка перажываў, і гэта дакладна сядзіць у яго на галаве, не хоча паўтарыць. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, паставце, калі ласка, лайк, напішыце каментар у падтрымку і можаце таксама распавесці пра наш падкаст сябрам і сяброўкам. Мы будзем вельмі удзячныя. Апошняя тэма. ПіС і іх кандыдат. Ёсць ідэя правесці праймерыз? Была. Яна чамусьці правалілася. Распавядзі пра гэта. Дакладна. Вось мы менавіта ў мінулым выпуску скончылі на тым, што вось у ПіСе будуць праводзіцца праймерыз. І ўжо не будуць. Я нават памятаю, як мы скончылі з тобой запіс і атрымалі паведамленне пільна, што вось дакладна будуць праймерыз і стартуюць праз пару дзён. Але мінула пару дзён, і праймерыз ужо няма. Карацей, гэта такі крыху інфармацыйны хаос, у якім часам цяжка разабрацца. Увогуле, аб чым гаворка, так, што вось упершыню ў гісторыі Ярослав Качынскі вырашыў пагуляць у дэмакратыю ўнутры сваёй уласнай партыі. Так што вось хай члены партыі выберуць свайго кандыдата. Мінулым разам ты казаў, што гэта для таго, каб быццам бы перакласці адказнасць за магчымую паразу, і тыпу вось гэта вы ўсе не правы, а я маладзец. Параза магчымая, так, бо на праве і справядлівасці ёсць вось такі цяжар розных праблемаў, якія накапіліся цягам папередніх 8 гадоў. Так, гэта і розныя вось скандалы, карупцыйныя аферы і так далее. І гэтага, насамрэч, даволі шмат, і яно ўсё больш і больш будзе выходзіць яшчэ перад выбарамі, бо кааліцыя дакладна трымае нейкія там карты ў рукаве, скажем так. Такім чынам Ярослав Качынскі мог хацець, вось так сказаць, калі што гэта не я. Это вось усё вы, вось ты і ты. Вось вы прагаласавалі, выбралі вось гэтага, і ён прайграў, так? Вось, а я чыстенькі. Гэта насамрэч даволі натуральны спосаб, вось, каб забяспечыць сваю пазіцыю, так? Ось. Гэта прывяло да варушняку такого ўнутры партыі. Ось, увогуле пачалась уцежка галасоў у СМІ, што Przemysław Czarnek, ось такі даволі знаны вядомы палітык права і справядлівасці, які быў шмат гадоў міністрам адукацыі, ось такі даволі кантраверсійны, скажем так, чалавек, што вось ён вельмі моцна ўключыў праект Czarnek 2025, ось што ён ідзе кандыдатам, і што ён хоча быць кандыдатам, так, і даслоўна на наступны дзень раніцай абвесцілі, што ніякіх праймерыз не будзе. Чаму увогуле кіраўніцтва партыі магло так зрабіць?
такі выручняк ён для такой партыі як права і справядлівасць даволі небяспечны, бо скажем так, могуць пачацца такія так званыя цэнтрабежныя сілы, бо суперніцтва паміж сабою паміж гэтымі рознымі фракцыямі патэнцыйна магло прывесці да такога большага раздраю і большай эрозіі ўнутры сваёй партыі, і патэнцыйна гэта магло б нашкодзіць вось пазіцыі хаця б у самого Ярослава Качынскага. Ну слухай, а не падаецца, што калі ты спачатку вось аб'яўляеш праймерыс, все пачынаюць вось строіць нейкія планы, там змагацца за ўладу, а потым адмяняеш, то ты быццам бы яшчэ горш робіш, не? Усё выглядае так, што ўсё будзе вырашана так, як вырашалася заўсёды. То бок вось будуць нейкія там закрытыя нарады сціслага кіраўніцтва права і справядлівасці, пасля якіх Ярослав Качынскі вось асабіста прыме нейкае рашэнне. Вось і пакажа на нейкага дакладнага кандыдата. І калі мы дазнаемся кандыдата? 11 лістапада, то бок ужо вось. Слухай, ну гэты выпуск выйдзе ўжо пасля таго, як гэта адбудзецца, і мы можам зараз просто пагуляць гэта ў таталізатар у мінулае. Дарэчы, мы вось дабаўлялі галасавалку ў нашай суполцы на YouTube і перамог Матэўш Маравецкі. Так. Ось, ну, я асабіста не веру ўсё ж такі ў Матэўша Маравецкага як у кандыдата, бо, напрыклад, у яго ёсць даволі вялікі негатыўны электарат, плюс усе тыя праблемы, вось, увесь цягнік праблемаў, які цягнецца пасля 8 гадоў, ён будзе за ім. Так. Ось, я б ставіў усё ж такі на Марыуша Блашчака, ось, альбо ўсё ж такі Карля Наўроцкага. Вось гэтыя два чалавекі. Пры гэтым я больш ставлю на Блашчака асабіста. Окей, ось, ну, але гэта такі абсалютны тып, так, як у таталізатары. Ці будзе тут Блашчак, дазнаемся ўжо у выпуску. Вельмі хутка, дакладна так. Вы ўжо дазнаецеся, пакуль мы записываем. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, спадзяюся, гэта так, калі вы гэта глядзіце, то нас можна падтрымаць донатамі на Buy Me a Coffee ці рэгулярнымі. Гэта ўвогуле наша проста залатая мара. Каб у нас было больш донатаў рэгулярных, мы маглі спакойна рабіць нашы выпускі 4 на месяц. Спецыяльна для вас. Вось, але разавыя донаты, лайкі, каментары, усю падтрымку мы вельмі любім. Дзякуй вам.